Навукоўцы і палітычныя мыслителі краіны X сцвярджалі, што група А не з'яўляецца асобнай нацыяй. Адзіным магчымым шляхам для іх было паглыненне ў вялікую краіну X і канчатковая асіміляцыя. Група Б аналагічна прадстаўлена як чыстыя грамадзяне краіны X, якія проста страцілі сваю сапраўдную мову ў выніку прыгнёту і нядбайласці пэўных захопнікаў з мінулага. Але тым не менш засталіся стойкімі грамадзянамі краіны X, якіх проста трэба выратаваць і патлумачыць ім, хто яны на самой справе. Гэта 1912 год, часы балканскіх войнаў. І ў дадзеным выпадку краіна X гэта Грэцыя. Група А гэта албанцы, ну а група Б гэта славянскія сяляне з тэрыторыяў Македоніі. Гэтая рыторыка Грэцыі называлася мегалаідэя, або вялікая ідэя ў перакладзе. І гэта была вера грэкаў у тое, што яны мусяць вярнуць гістарычныя землі, на якіх жылі грэкі. І гэта старонка з даследавання, прысвечанага акурат грэчаскаму нацыяналізму таго часу, і яно вельмі добра апісвае ўвогуле прынцып, які універсальна прымяняе нацыяналізм будь-якой эпохі. Гэта перапісванне гісторыі і маніпуляцыі з гэтымі катэгорыямі, у каго сапраўдная мова, а ў каго не. І гэта ўсё выкарыстоўвалася, каб апраўдаць захоп зямлі падчас балканскіх войнаў. І шмат якія салдаты Грэцыі, яны сапраўды былі перакананыя, калі ішлі на тэрыторыю іншай краіны, што вось гэтыя ўсе людзі, якіх яны сустракаюць, гэта проста сапсаваныя грэкі, якіх яны ратуюць. І рыторыка была настолькі глыбокай, прынамсі сярод грэкаў сярэдняга і вышэйшага класу, што калі баявыя дзеянні на самой справе пачались, то ў іх сапраўды выклікала шок, што албанцы ваююць супраць іх у складзе асманскіх войскаў. І на прыкладзе грэкаў мы бачым, як будь-якая прапаганда нацыяналістычная, яна прыводзіць да аднаго і таго ж выніку. Людзі пачынаюць верыць, што вось яны кагосьці там ратуюць, выніку яны прыходзяць і расчароўваюцца, што іх не сустракаюць з кветкамі як вызваліцеляў, а ўвогуле-то людзі не хочуць, каб ім парушалі нармальна іхняе жыццё. Ну і ў выніку такое расчараванне грэкаў у дадзеным выпадку прывяло да вельмі вялікай колькасці ахвяраў мірнага насельніцтва у тым ліку. І, на жаль, гэта паказвае нам парадокс будь-якога нацыяналізму. На жаль, з 1912 года няшмат чаго змянілася.